Я памятаю гэту кніжку, але не помню, ці мне давалі, ці сказалі наступны раз. Я сёння памятаю. І яшчэ вырваліся не даваў майму народу. У жыцці няпраўды і пакут. Не даваў майму народу. У жыцці няпраўды і пакут. Вот это важно. І ва мне мелі мы ад бяды, ад Беларусі. Вераломства і вайну. Ад бяды, ад Беларусі. Вераломства і вайну. Калі ўсё волк ідзе на зло. У сёмым нумары часопіса «Дзеяслоў» у 2003 годзе на чацвёртай старонцы быў змешчаны верш Геннадзя Бураўкіна. Гэты верш зараз я вам прачытаю. А нашы дрэвы, нашы рэчы жывуць на свеце пасля нас, у іх куды мацней, дарэчы, зямной прывучасці запас. Яны не ведаюць маралі, і пасля здрад людскіх яны так і стаяць, як і стаялі, ці пад вакном, ці ля сцяны. І ўсё ж я спадзяюся ў потай, што ў гарачынь і ў халады яны наш кожны стогн і дотык хаваюць моўчкі праз гады. І можа, ў тым таксама шчасце, што ўсё, з чым мы жылі ў свой час, у што паспелі сэрца ўкласці, не памірае пасля нас. Вось тады, 10 гадоў таму назад, гэты верш мне так спадабаўся, што я падумаў, магчыма, весці дзённік з тых вершаў, якія табе падабаюцца, і вершы паэтаў, якія жывуць у адной з табой творчай прасторы, яны на цябе ўплываюць, яны цябе выхоўваюць, яны цябе робяць хоць трошкі, але лепшым. І вось не выпадкова, што менавіта гэты верш мы ўзялі ў якасці эпіграфа да сённяшняй сустрэчы, да сённяшняга вечара. І вось фінальныя радкі гэтага твора, і можа, ў тым таксама шчасце, што ўсё, з чым мы жылі ў свой час, у што паспелі сэрца ўкласці, не памірае пасля нас. Няхай гэтыя радкі, няхай такая высокая паэзія заўсёды застаецца ў вашай душы. Добры вечар, шаноўнае спадарства. Вельмі ўсцешна вас усіх бачыць. Не здарма і не выпадкова гэта вечарына. Адбываецца у доме мастацкім, бо у гэтым доме Геннадзь Мікалаевіч быў не тое, што частым госцем, ён быў абсалютна сваім чалавекам. І таму сёння мы ушаноўваем памяць аднаго з найбольш любімых людзей у мастацкім асяродку. Не памыляюся, я яшчэ буду пра гэта казаць падрабязней, але сёння я шчаслівы, што менавіта першая вечарына памяці Геннадзя Мікалаевіча адбываецца тут. І будуць яшчэ вечарыны, і будуць яны у большых залах, і будуць у самых галоўных залах нашай краіны, але гэта будзе пазней. А сёння мы нашай вельмі мілай грамадою павінны ўспомніць таго чалавека, якога мы усе любілі і працягваем любіць. І павінны ўсё зрабіць, каб гэтая любоў працягнулася ў наступныя пакаленні. Так што я шчыра рады вас прывітаць ад імя аграмадная арганізацыя «Беларускі саюз мастакоў», якая налічвае больш за 1000 сяброў, якая сёння ласкава расчыняе дзверы для гэтай вечарыны. Ну а зараз мы з маім сябрам, з Леанідам Васільевічам, хацелі б запрасіць на... А, спачатку мы пачуем, напэўна, голас нашага любімага паэта. Не залаты зусім, не срэбны, быў на табе заўсёды убор, звычайны сам, самы зрэбны, зялёны луг ды сіні бор, каля дарогі жыта ў полі, вярба старая ля ракі, ды ў жоўтым восеньскім прыполе рабін даспелых аганькі. Ты не сляпіў вачэй, быў просты ва ўсе вякі твой родны ўзор, гаёў вялюткая бяроста, густы блакіт лясных азёр і лён, зусім як неба сіні, і ўсе ў рамонках дарагі, мой беларускі, мой адзіны край ад калыскі дарагі. Я хачу запрасіць на гэтую сцэну аднаго з найбліжэйшых сяброў Геннадзя Мікалаевіча, нашага цудоўнага паэта, лаўрэата дзяржаўнай прэміі Анатоля Ільіча Вярцінскага. Давайце я сапраўды вечарыну нашу, прысвечаную Дню на Родину, Геннадию Муратовичу, давайце павіншуем адзін аднаго з гэтым днём, днём 28 жніўня года. Мы что раней, что поздней, толькі ўсе мы зноў і зноў прыходзім як проста, як хлеб і паветра, высноў, што жыццё чалавеку любому даецца адно, да кароткае нешта, вельмі яно, но і што яшчэ, што на свеце праўда ўсяго одна. И это доверие. Я прочитал радкі, якімі адкрываецца кніга, адна з лепшых кніг Геннадзя Бураўкіна, якая называется «Жніво». Мы не раз говорили, я писал про нее. И сегодня, глядячи эти здымки, я подумал про то, что вот говорить про Булавкина, згадывать его, это говорить сапраўды пра правду. вялікую, а тую праўду, якая на свеце, а в дадзеным выпадку праўду жыцця Бураўкіна, дзейнасць Бураўкіна, творчасць Бураўкіна, яго вершы прыватнасці, словом, пра яго бураўкінскую праўду. Перед тым, як прыйти сюды, я перачытаў, уже яшчэ раз перачытаў гутарку Геннадія Бураўкіна з Віктарам Касько. Гутарку, якой споўнілася сёння 3 гады, бо яна была друкавана ў газеце «Народная воля» ровно 3 гады таму назад і прысвечана 75-годдзю Геннадия Николаевича под заголовком. Заголовком «Не юбілейныя развагі да юбілею выдатнага паэта». Ну і заканчивалась там, дарэчы, ілюстраваная гутарка была цудоўнымі здымкамі. Некаторыя з іх мы бачылі, прыватнасці здымак, дзе Геннадий Бураўкін з Юліяй і унукам Павликом, может быть, Павлик уже с того часу, конечно, подрос, не знаю, чего еще затяжали. Вот, значит, і, ну, гутарка, якая канчаецца словамі «Выток, уток, уток, якія словы наскія. Крывіцкай крыві ток согревая лаской». І в этой гутарцы ёсць гутаркі, например, ну, повторяю, двух сяброў, двух аднадумцаў, паплечнікаў Геннадия Бураўкіна, Віктор Касько, ёсць цікавы пасаж пра адчуванне прыроды, пары года. Геннадий там сказал, я б сказал, нават в амаль в прозе верш. І ён гаворыць: вот гэта жнівеньская, гэта вераснёвая пара, ну, моя любимая пора, если на амаль цытую, если называют «золотая осень», «плотная осень», мне она дорогая еще, видать, по той причине, что вот мы, кто пережил войну, мы маем патрэбу внутреннюю у нейкім выніку. Гэта пора, вот эта вот жнівеньская, вераснёвая пора дае мне адчуванне выніку прыроды. Я так разумею, вот, в дадзеным выпадку, падчас гэтай гутаркі заходзіла размова пра адчуванне прыроды уже ў творах Віктара Касько. Я прачытаю верш, які Геннадия Бураўкіна, калі святло мне дазволіць, які, в прынцыпе, і прысвечаны гэтай тэме адчування чалавекам, в дадзеным выпадку паэтам, мастаком, роднай прыроды. Калі ты жыў немало на зямлі, так у сябе пытаўся хоць аднойчы, навошта птушка пырхае ў гадзі і месяц хмаркі выплывае ўночы, навошта вожык шастае ў кустах, лягае светлячкі в музей вячэрняй, няўжо ўсё гэта ў свеце проста так, ні сэнсу, ні патрэбы, ні значэння? А можа, это ўсё не каламуць, але падказ маўклівы старасветскі, каб ты паспеў пабачыць і пачуць, што да цябе ўжо, ну, ўсё было на свеце, што і табе таксама жыць лацвей, калі з высоку не прымружыць вока, і што з табою вожык у цеплі, і зорцы ў вышыні не адзінока, што ты патрэбен птушкам і траве, а калі клікне ў дол зямля сырая, ты будзеш ведаць, што твой свет жыве, і што нічога ім не памірае. Не памірае Геннадий Бураўкін. Яго творчасць, наша памяць пра яго. Хай свяціцца імя Геннадия Бураўкіна. Я Згадаў год 2003, хочацца згадаць яшчэ одну дату, 1970 год. Я вучыўся ў пятым класе Давыд-Гарадоцкай школы нумар 2 і на урок беларускай мовы или на урок беларускай літаратуры прыйшла наша настаўніца спадарыня Надзея Дмитриевна Васильева. І яна прынесла кнігі маладых беларускіх паэтаў, кнігі, якія выйшлі ў 1968, 69 і 70-х годах. І перад тым, як гэтыя кнігі нам даць, яна сказала: «Дзеці, у кожнага з вас павінен быць свой любімы беларускі паэт. Мой любімы беларускі паэт Генадзь Бураўкін». І вот гэтыя словы запомніліся на ўсё жыццё. І калі мне кажуць, што няма яго беларускага нацыянальнага выхавання, калі я чую, што няма яе беларускай нацыянальнай педагогікі, то я заўсёды кажу, што это неправда. Ёсць беларускае нацыянальнае выхаванне. І яно пачынаецца з такіх слоў: «Дзеці, у кожнага з вас павінен быць свой любімы беларускі паэт». І якое это шчасце, што моей настаўніцы любімы беларускі паэт быў менавіта Генадзь Бураўкін. Яна раздала нам кнігі, а кнігі там і «Мая Іліада» Караткевіча была, і «Вяртанне ў першы снег» Рыгора Барадуліна, і «Сяліба» Васіля Зуёнка. Была кніжка, назву не памятаю, паэта гэта сёння, на вялікі жаль, амаль забылі, а ён, Генадзь Мікалаевіч сябраваў з ім, Уладзіслаў Нядзвецкі. Кніга Уладзіслава Нядзвецкага. І вось мы, дзеці, так па-новаму вучылі новую беларускую літаратуру. І так хочацца, каб такая метода вярталася ў сённяшнюю беларускую школу, і каб з вуснаў нашых настаўніц гучалі менавіта такія словы, каб нашы настаўніцы натхнялі дзяцей на вывучэнне паэзіі Генадзя Бураўкіна і яго сяброў. Шаноўнае спадарства, вы ведаеце, і не трэба тут ніякай таямніцы адкрываць, якім быў непаўторным паэтам-песеннікам Генадзь Мікалаевіч, і дзесяткі песняў засталіся ў нашым народзе і фактычна сталі народнымі. Зараз песню «Я хачу прайсці па зямлі» праспявае Адась Матафонаў, зусім яшчэ малады беларус, які ўжо паспеў палюбіць песні Генадзя Мікалаевіча. Калі ласка. Я хачу прайсці па зямлі самым верным, любімым сынам, каб дарогі мяне вялі пад вятрамі прасторам сінім, каб нямочна ў мяне на плячах росным раннем спявалі птушкі, каб я кветкамі усімі прапах ад падэшваў да самай макушкі. Я хачу прайсці па зямлі, каб мне людзі і сэрцы адкрылі, слёзы шчасця і мазалі, па-братэрску са мной дзялілі, каб легенды глухой сівізны мне з даверам дубы шапталі, і крыніц залатыя званы для мяне калыхалі хвалі. Я хачу прайсці па зямлі самым верным, любімым сынам, каб дарогі мяне вялі пад вятрамі прасторам сінім, каб няроўную частку І свае галасы ўплялі у мае няхітрыя песні. Шаноўнае спадарства, вы ведаеце, наколькі Геннадзь Мікалаевіч быў сяброўскім чалавекам, і кола ягоных сяброў сягала далёка за ягоныя прафесійныя межы, вельмі далёка за межы нашай бацькаўшчыны. І яго сапраўды любілі і мастакі, і артысты, і спевакі, і проста добрыя людзі. Зараз я хацеў бы запрасіць на сцэну народную артыстку Беларусі, легендарную Зинаиду Бадаеву. Не залаты зусім, не срэбны, быў на табе заўсёды убор. Звычайны самы срэбны, зялёны луг ды сіні бок, і ён зусім як неба сіні. Гэтыя радкі сёння напомнілі мне пра дні культуры Беларусі ва Украіне. Менавіта з гэтым вершам я выходзіла пад спеў Дубраў Іосіфа Жыновіча. У выкананні за мной выстройваліся дзяўчаткі ансамбль цымбалістак пад кіраўніцтвам Тацяны Сцяпанавай, якія выконвалі спеў Дубраў. І нашы канцэрты ішлі на Луганшчыне, у Адэскай вобласці. І я памятаю, як украінцы пасля гэтых сустрэч, канешне, былі нашых канцэртаў былі сустрэчы сяброўскія, нам казалі, ну якая у вас мова, ну якія мы падобныя адзін на аднаго. Дзякуй вам, Геннадзій Мікалаевіч, за сённяшняе выкананне гэтага верша. А прачытаю я вам прысвячэнне самай апошняй кніжачкі Геннадзія Мікалаевіча, якую ён паспеў патрымаць у руках. Гэта прысвячэнне Людміле Кашкурэвіч. У кватэры настылай я шукаю прытулку ў мальбе. Мой адзіны, мой мілы, навучы мяне жыць без цябе. Я хаджу, як сляпая, пераблытаўшы ночы і дні. Мне цябе не хапае, ты хоць зрэдку мне ціха шапні. Як набрацца мне сілы, каб не згаснуць у чорнай журбе? Мой адзіны, мой мілы, навучы мяне жыць без цябе. І яшчэ адно прысвячэнне аднаму вядомаму паэту, пакуль не скажу, не назову каму. Паэты на пенсію не выходзяць, пакуль іх галоўкі радкі выводзяць, пакуль ім душу разрывае сумненне, пакуль іх на бой выклікае сумненне, пакуль ім жанчыны каханыя сняцца, пакуль могуць вусна кілішка кранацца, пакуль яшчэ хочацца ў свеце суровым аблашчыцца вечным матуліным словам. Паэтам не спіцца на панскім кіліме, яны не бываюць ніколі былымі, яны не старэюць, не паміраюць, яны як высокія зоркі згараюць. Владимиру Някляеву. Этот верш Які прачытала зараз Зіна. У кватэры на стылы я шукаю прытулку ў мальбе, мой адзін, мой мілы, навучы мяне жыць без цябе. Я хаджу, як сляпая, пераблытаўшы ночы і дні, мне цябе не хапае. Ты хоць зрэдку мне ціха шапні, як набрацца мне сіл, каб не згаснуць у чорнай журбе, мой адзін, мой мілы. Навучы мяне жыць без цябе. Ну, зараз вучацца жыць без яго яго сямейнікі, жонка Юля, дачка Света, сын Сяргей, як і ўнукі. Я вучуся жыць без яго, бо ён для мяне, як і брадуля, як Быкаў, хоць з ім у мяне былі вельмі складаныя, нават больш, чым складаныя адносіны. Вучуся жыць без іх, без людзей, меркаванне якіх было для мяне вельмі і вельмі істотным. І тое, што вось гэтую кнігу, апошнюю кнігу, з тым апошнім вершам, які напісаў Генадзь Бураўкін, ён папрасіў сваіх родных пакласці яму ў труну, і жонка гэта зрабіла, кажа пра яго, калі не ўсё, дык вельмі, вельмі многа. Бо мы ведаем яго розных. Вось такім, як ён на гэтым здымку, это хутчэй хто міністр рады і тэлебачання. Мы бачылі яго на трыбунах гневнага, абуранага, рознага. Ён быў дзяржаўным дзеячам, ён быў амбасадарам, але прыйшоў у гэты свет паэтам, і з гэтага свету паэтам сышоў. І гэта самая вялікая місія, якую выканаў ён на нашай роднай беларускай зямлі, за што яму будуць удзячныя не адно пакаленне беларусаў. Я смазу, што яму удзячны. Скажам, былі цяжкія часы ў мяне, калі я жыў у Варшаве, у Польшчы, тузаўся, не знаходзячы прытулку, і каб неяк сабрацца, неяк зноў пачаць жыць, нанова пачаў пісаць шмат, і там напісалася паэма «Паланэз». І калі я пісаў яе, я чытаў кавалкі якраз па тэлефоне, зразумела, Барадуліну, Бураўкіну, Дранько Масюку чытаў там, у Варшаве. Вось гэтыя тры чалавекі са мной разам пісалі «Паланэз». І можа быць праз тое, што яны ацэньвалі, амаль што кожны дзень тое, што напісана, паэма сціснулася да той пругкасці і да таго аб'ёму, які стаўся. Я прачытаю урывак з гэтай паэмы, якая напісана, вось я лічу, гэтымі трымя маімі сябрамі. Дарэчы, гэты урывак якраз Генадзь Мікалаевіч вельмі любіў і на лецішчы некалькі разоў прасіў мяне яго прачытаць. Прасіў яго прачытаць. З паэмы «Паланэз». На з горкі нальшы ціха падаў празрысты дождж, і ў срэбры тым стаяў Міндоўг, а поруч з ім Ягайла, пяты сын Альгерда, калі не ведаеш, дык ведай, прамовіў ён, як крыжакам пацвердзіў жмут пасля Міндоўга, бо не яна, айчына нам і ў нас няма, прад ёю доўга, а доўг ва ўсіх у нас адзін, перад Літвою доўг вялікі яшчэ з пары, як Гедзімін заваяваў сталіцу Вількаў. Праз гэты доўг супроць Масквы я з Польшчай жаніцца мусіў, каб адстаяць Літвы правы, каб лёс вялікай Літвы не стаўся лесам. Беларусі. І ўсё дарма. Вы лес апелі, згубілі ўсё, што продкі мелі, ператварылі край ваўкоў у край зайцоў. Я маю права спытацца з глыбіні вякоў: вы хто? Народ? Вы што? Дзяржава? Адкуль? Калі няма слядоў, пазнаўшы зайца па губе, вам жмуць пад нос паднесла дулю, як Беларусь вы на сябе на край літвінаў нацягнулі, вы разлучылі дух з крывёю і, абрусеўшы пад Масквою, пад назвай, дадзенай Масквой, не сталі нават маскалямі, а толькі назваю адной, і тая назва стала вамі. Вы беларусы? Хто такія? Ёсць Польша, Жмудь, Літва, Расія, як вы ўшчыніліся сярод, з чаго зляпіліся? З балот? З чаго саткаліся? З тумана? Такіх падмен, такіх падманаў не ведаў ні адзін народ. І што цяпер? Хай так і будзе, абы не горш. Вы што за людзі? Вам звацца хочацца людзьмі, ці імі быць, ці біцца ў грудзі, ці ўстаць за крэўны край грудзьмі? Я вельмі удзячны яму шмат за што. Яшчэ за тое, што ён у 2010 годзе адзін з нямногіх, вельмі нямногіх маіх сяброў літаратараў падтрымаў мяне у маім рашэнні ісці на выбары ў 10 годзе, ну і ва ўсім тым, што я рабіў. І ён быў адным з заснавальнікаў, дарэчы, разам з Рыгорам Барадуліным, грамадзянскай кампаніі «Гавары праўду». І іх ацэнкі таго, што я рабіў, іх меркаванні пра гэта, як былі, так і застаюцца для мяне найістотнымі. Я учора надрукаваў, ну як надрукаваў, размясціў у інтэрнэце верш пад назвай «Салдат нумар 9». Я напісаў яго на рускай мове, ведаючы, чаму гэта раблю. І такога шквалу званкоў мне давялося нават адключыць тэлефон з Расіі, з Масквы, ад знаёмых і незнаёмых людзей я не меў даўно. Ну, і ўсе такія, што ты здраднік, ты прадаў вялікую славянскую ідэю. Глядзіце вы там з вашай праўдай даскачацеся, і ты даскачашся, і твой Генадзь Бураўкін даскачацца. Я кажу, дык ён ужо скача, ён ужо паехаў у Маскву. Чаго ён паехаў у Маскву? Я кажу, вот вырашыў знайсці цябе і морду набіць. Гэта адзін з нашых добрых знаёмых, адзін з някепскіх рускіх паэтаў, але Украіна, тое, што зараз у ёй адбываецца, як ніколі, рэзка падзяляе тых, хто сапраўды за годную будучыню і ў Расіі, і ў Беларусі, і ў Украіне, і хто за тое, што назаўсёды мінула, але за што чапляецца і чапляецца упарта всялякая пошасць. Я дзякую табе, Генадзь. Мы не паспелі, на жаль, уручыць табе пасведчанне ганаровага нашага сябра. Я аддам зараз гэтую картку тваім родным. Падзякуем яму ўсе разам за тое, што ён працуе. Гэты чалавек, ведаеце, што прымаў мяне ў свет Божы, гэта як Чалавек пазнаў сябе за паэта. Акушэрам быў. Это значит, он 68 годов тому назад был акушером, разумеете? После этого мне самый час крикнуть: «Жыве дысцыпліна у нашай зале!» Выдатны творца з выдатна пакалення. Геннадзь Бураўкін з той творчай прасторы, адкуль Караткевіч, Чыгрынаў, адкуль Гілевіч, Вярцінскі, адкуль Міхась Стральцоў, Васіль Зуёнак, это тыя пісьменнікі, якія прыйшлі ў нашу літаратуру ў 50-е гады. І адбылася сапраўдная тады эстэтычная рэвалюцыя, наша літаратура набыла новы маштаб. І па сутнасці, калі мы гаворым пра навейшую беларускую літаратуру, то навейшая беларуская літаратура, якая чыталася і будзе чытацца, яна створана вось гэтым пакаленнем, пра якое Алесь Адамовіч сказаў, што яно філалагічнае. Ад імя гэтага пакалення Сцяпан Гаўрусёў прамовіў: «Я вырас пад гарматнымі стваламі». Так, это былі дзеці вайны. І што такое адсутнасць хлеба, што такое жыццё побач са смерцю, гэтыя паэты, празаікі цудоўна ведалі, і ўсё гэта гранічна шчыра выказалі у сваіх творах. Я вельмі хачу і вельмі рады бачыць Васіля Зуёнка. Васіль Васільевіч, калі ласка. Вам слово. Олег, рух маловато. Мне будет так. Дорогие сябры, мае і Геннадзя Бураўкіна жыццёвыя сцежкі паяднала, звяла ў адно няміга. Тая няміга, якая была на той час, калі мы былі юныя, няміга, якой зараз няма, абсалютна няма, толькі назва засталася. Я маю на ўвазе вуліцу, не толькі рэчку, якая пад зямлёй. На той старой Нямізе быў такі будынак Няміга 21, адрас такі, і быў гэты будынак знакаміты тым, што на першым паверсе быў гастраном, а на другім студэнцкі інтэрнат Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Відаць, будынак калісьці належаў нейкаму гандляру, багатаму чалавеку, на нізе былі яго, так сказать, гандлёвыя нейкія рады, а наверсе, як звычайна, сям'я жыла, там апартаменты і іншыя, так сказать, прычандалы. А так, пры савецкім часе і ўжо ў наш час студэнцкі, гастраном застаўся гастраномам, а пасялілі там студэнтаў. І звычайна туды піхалі першакурснікаў, бо старшакурснікі ўжо туды не ішлі. А першакурснікам не было куды дзявацца. Вось гэткім чынам, гэткім лёсам мы ў адным пакоі апынуліся з Геннадзем Бураўкіным. Тады мы не сустракаліся, не ведалі адзін аднаго. Праўда, там трапіліся хлопцы, якія здавалі разам з Бураўкіным уступныя экзамены, а я праскочыў без уступных экзаменаў, поэтому я быў абсалютна для іх невядомы, і яны для мяне невядомы. І мы з Геннадзем Бураўкіным увесь першы курс праспалі вот так вот галава ў галаву. Ложкі стаялі такім чынам, што мы клаліся спаць і будзілі адзін аднаго на лекцыі, і храпелі адзін аднаму. І я быў шчаслівы, што бачыў, як нараджаецца паэзія Геннадзя Бураўкіна, светлая, юнацкая на той час, вясновая, майская просень. Такая кніжка ў яго появилась, это все на моих вачах адбывалася, я недзе адчуваў вот это дыханне паэтычнае ад Геннадзя Бураўкіна, і сам трошкі, так сказать, падбадзёрваўся, натхняўся. А насупраць, цераз вуліцу, цераз Нямігу трошачкі на касячок, храм які і цяпер дзейнічае, і тады дзейнічаў. Ну, мы жылі мірна з храмам і з тымі людзьмі, якія туды-сюды прыходзілі, бачылі ў акно, як моляцца. Праўда, у нас было весялей трохі, чым у будынку насупраць, бо я вам ужо сказаў, што на нізе быў гастраном, і мы бегалі іншы раз туды за свянцонай вадой пасля экзаменаў. Ну, зразумела, што ў нас весялей было. І вось так склаўся лёс, што Геннадзь Бураўкін прыйшоў развітацца з гэтай зямлёй, каб адправіцца ў сусвет, дазор, сюды, зноў на Нямігу, у гэты храм, пра які я вам так гаварыў. Я стаяў на богаслужэнні, на адпяванні, і ў мяне на душы усплывалі і ў памяці, і ў свядомасці вось гэтыя малюнкі нашага юнацтва, і недзе у лад, можа, у такт, з адпяваннем у мяне нейкія радкі нараджаліся, строфы, якія я вам зараз і хачу прачытаць. Яны гучаць упершыню. Пра іх ведаю толькі я, ну, можа, душа Бураўкіна нейкім цудам адчула іх. Гэта верш я назваў так, як яно ўсё і было, «Дзве вясны на Нямізе». Памяці Геннадзя Бураўкіна. Няміга 21, вясновы адрас юнацтва, зямныя шляхі адхадзіў, прыйшоў развітацца. Паведаць штосьці сябрам, а дом даўно зруйнаваны, Няміга насупраць храм з труною вянкамі ўбраны. Няўжо гэта ты, Геннадзь, такі паважны, спакойны, няўжо нам не заспяваць і чарку не ўзняць ніколі, як тое было, дзе вадзіў ты рэй інтэрнацкі вясновы, Няміга 21, і майская просень слова, Няміга, зноўку вясна, і майская квецень бушуе, а ты ўжо ў нябесных снах, і толькі малітву чуеш. Няміга 21, шапчу я ў тон адпявання, паўстань з руінаў, прыйдзі сябрам на развітанне. Няміга 21, на першым паверсе крама, другі інтэрнацкі глядзіць на сціплыя прыступкі храма. Цяпер па прыступках тых выносіцца дамавіна, апошні Нямігі ўздых у імя Айца і Сына. Закончаны шлях крыжовы, дарогай нябесную вечнай, вясна застаецца жывым, вясна яго вечнай песні. Шановне спадарства, а зараз ізноў прагучыць песня Геннадзя Мікалаевіча Бураўкіна. Вам заспявае артыстка Беларускай дзяржаўнай філармоніі Тацяна Матафонова. Свое озернулся, не Шляхамі, над маімі гадамі, твае белыя, белыя крылы плывуць, над маімі шляхамі, над маімі гадамі, твае белыя, белыя крылы плывуць. Наша доля на радасць была небагатай. Мы раслі сярод горкіх ваенных атак. Ды з высокай буслінкі над бацькоўскаю хатай аб надзеі на шчасце ты мне клекатаў. Там, дзе светла кахалі, дзе аб шчасці гадалі, дзе ў вячэрнім чароце плешча ціхая грудь. Над маімі шляхамі, над маімі гадамі, твае белыя, белыя крылы плывуць. Колькі я ў родны кут свой цяпер не вярнуся, мірным ветрам абдымуць палі і лугі. Над маёй галавою, над зямлёй Беларусі, каля самага сонца ты робіш кругі. Там, дзе светла кахалі, дзе аб шчасці гадалі, дзе ў вячэрнім чароце плешча ціхая грудь. Над маімі шляхамі, над маімі гадамі, твае белыя, белыя крылы плывуць. Над маімі шляхамі, над маімі гадамі, твае белыя крылы плывуць. Шаноўнае спадарства, я на пачатку нашай вечарыны ўжо казаў пра тое, што не выпадкова сёння мы ў гэтым доме вольным, доме прыгожым, мастацкім, які так любіў Генадзь Мікалаевіч Бураўкін. І гэты дом яму адказваў узаемнай любоўю, таму што дзесяткі мастакоў беларускіх маглі і могуць сёння назвацца ягонымі сябрамі. І зараз я прамаўляю хутчэй ад таго пакалення, якое па розных прычынах не змаглі сёння быць на гэтай вечарыне. Я найперш назову тых людзей, якія ўжо ў вечнасці. Гэта і Уладзімір Стрымашонак, Арленка Шкурэвіч, Гаўрыла Пашчанка. Гэта нашы сённяшнія калегі, якія, дзякуй Богу, яшчэ з намі. Это Леанід Шамялёў, Георгій Паплаўскі, Васіль Шаранговіч і дзесяткі маладзейшых людзей, якія лічылі за вялікі гонар быць побач з гэтым чалавекам. І мы не асмельваліся, да і не асмелімся. сказаць, што мы былі ягонымі сябрамі, бо это аж занадта. Это могуць вот пасалы сказаць, тыя людзі, Жора Скрыпнічэнка. Ну, мы маладзейшыя, мы маглі толькі цешыцца, што нас дапускаюць быць побач, нас прымаюць за роўных, і ў гэтым наша вялікае шчасце, бо мы павінны, сапраўды нармальны чалавек ганарыцца, што такія людзі цябе дапусцілі і дазволілі быць побач і быць роўным. Я абсалютна шчаслівы, што гадоў 17 мне давялося сябраваць, блізка сябраваць і жыць з Рыгорам Барадуліным, можа быць, апошнім геніем нашай нацыі. Я не думаю, што апошні, ён яшчэ народзіцца, але гэтак жа блізка мне даводзілася быць з Геннадзем Мікалаевічам Бараўкіным. Шмат гадоў мы сустракаліся на розных вернісажах, на розных выставах. І сапраўды мы сведчым усе, тут мае маладзейшыя калегі, якія могуць, і Владимир Савич, і Володя Вішнеўскі, вельмі шмат хто з нас могуць засведчыць, наколькі мы любілі гэтага чалавека, і ён любіў нас, мы это ведалі, ён любіў нас, ён найчасцей, можа быць, і ад іншых прыходзіў на нашыя выставы, гэтаксама, як мы прыходзілі на ягоныя вечарыны, і я бясконца шчаслівы, што калі мы святкавалі 75 гадоў Геннадзю Мікалаевічу, ён запрасіў мяне на гэтае свята, і я, едучы, рэдка так бывае, калі ты едзеш, звычайна для тое, што я пішу, это доўга. Да, зрэшты, мне пашчасціла быць у адным пісьменніцкім саюзе з гэтымі людзьмі. Зрэшты, з іхняга прымусу я там апынуўся. Я і не думаў, але мяне проста яны прымусілі пайсці. І я зразумеў, што я мушу быць там, таму што і я там патрэбны. І вось, едучы на тую вечарыну, самі сабой, не рэдка бывае такі падарунак, калі вот 8 радкоў самі узніклі, і пасля гэтымі радкамі я праводзіў Геннадзя Мікалаевіча у Божае валадарства. Я хачу, каб вы пачулі іх і цяпер. П'едэстал, трыбуна ці турма, кайданам блішчэць ці эпалетам, у паэта выбару няма, апрача, як толькі быць паэтам. Хай завецца золатам лайно, хай дарога спыніцца астрогам, у паэта выйсце ёсць адно — прамаўляць намоўчанае Богом. Геннадзь Мікалаевіч пачуў тое, пра што маўчаў Бог. Бог прамаўляе моўчкі, душы таксама размаўляюць моўчкі, і кожны з нас, памінаючы Геннадзя Мікалаевіча, заўсёды можа пагаварыць з ягонай душой. Але і Бог пачуў Геннадзя Мікалаевіча, бо даў яму неацэнны дар, дар вялікага паэта, дар сапраўднага песняра сваёй бацькаўшчыны, і гэта сёння мы ушаноўваем і будзем гэта рабіць, пакуль будзем мець такую мажлівасць, пакуль будуць нашыя сілы. Дзякуй, што ён быў з намі, і дзякуй, што ён дазволіў нам быць побач з ім. Царство небесное. Як это славна, калі ёсць што успомніць. Першую кнігу Бураўкіна, якая называлася «Выток», я купіў у 1976 годзе. Другую кніжачку мне мама даслала ў армію на варце вернасці, кніга так называлася. Это былі сціплыя з вонкавага выгляду паэтычныя зборнікі ў мяккай вокладцы. І на гэта ў свой час трошкі пазней звярнуў увагу дырэктара выдавецтва «Мастацкая літаратура» Міхась Дубянецкі. У годзе 83-м ён глядзеў тэматычны план, і там была запланавана новая кніга Геннадзя Бураўкіна, і ён папрасіў мастакоў выдавецкіх, ну, хоць на гэты раз выдайце Бураўкіна так, як паэт гэта заслугоўвае, каб і якасная папера была, каб і афармленне было. на ўзроўні, а то дастаткова у Геннадія Мікалаевіча кніг было, якія мелі сціплы выгляд. У Дубянецкага быў вялікі кніжны густ, ён успрымаў кнігу саму па сабе як твор мастацтва. Вось гэтым талентам валодае наш сябар, пісьменнік, выдавец Уладзімір Сіўчыкаў. Ён упрыгожыў нашу кніжную прастору не проста кнігамі Быкава, Максіма Багдановіча, Рыгора Барадуліна. Ён упрыгожыў нашу кніжную прастору прыгожа выдадзенымі кнігамі. За што, я думаю, усе мы удзячны Уладзіміру Мікалаевічу. Калі ласка. Я вельмі усцішаны і дзякую вельмі нашым вядоўцам за тое, што далі слова, за тое, што далі мажлівасць падняцца на гэтую трыбуну. Хацеў бы сказаць яшчэ пра адзін талент Геннадия Мікалаевіча. Гэта талент падтрымліваць моладзь, што могуць засведчыць тыя маладыя творцы, якія мелі шчасце быць удзячнымі яму, калі ён узначальваў нашы літаратурна-мастацкія часопісы, і асабліва, калі узначальваў наша дзяржтэлерадыё. Яшчэ адзін талент і тое, што мне паслаў Бог, гэта быць суседам Геннадия Мікалаевіча, суседам па двары. Акадэмкніга і батанічны сад, я думаю, гэта тыя рэаліі, якія ведае кожны, хто знаходзіцца ў гэтай зале. І Геннадий Мікалаевіч меў яшчэ вялікі талент быць абсалютна таленавітым, геніяльным суседам. Гэта можа засведчыць Наталля Адамовіч, гэта можа засведчыць Софья Антонаўна Жыгулеўская, дырэктарка Акадэмкнігі. Гэта могуць засведчыць і праваабаронцы-вясноўцы, якія, праўда, можа, крыху крыўдуюць на Геннадия Мікалаевіча, бо Беляцкі казаў, што пару разоў Геннадий Мікалаевіч заліваў яго. Так гэта і ці не. Я вельмі рады, што, паўтараюся, гэты твор лучшы у нас з Геннадием Мікалаевічам і была мажлівасць перастрэцца з ім, бо трэба перадаць карэктуру або нейкую кніжку Геннадию Мікалаевічу звоніш, ну, Володя, давай, подцягвайся до майго пад'езда, паходзім па двары. І гэта былі вельмі прыемныя, вельмі карысныя, я б сказаў, і няцэнныя для мяне шпацыроўкі, бо той час ён дзяліўся многімі рэчамі, якія і не спадзяваўся я, можа, пачуць. Ніколі ён не скардзіўся ні на што. Хіба што адзін раз было невялічкае выключэнне, калі ён расказваў, як давалася яму цяжка укладанне кніжкі пра Васіля Уладзіміравіча Быкава. І я спадзяюся, што наш Саюз беларускіх пісьменнікаў, я ведаю, ужо апекваецца падобнай кніжкай, і кніжка успамінаў Геннадия Мікалаевіча пабачыць свет. І на заканчэнне яшчэ раз засведчыць хачу, што Геннадий Мікалаевіч па-сапраўднаму народны паэт. У якасці маленькай ілюстрацыі, амаль што анекдатычны выпадак, даводзілася пару разоў завесці яго, што называецца, на сустрэчу ў маё роднае Жодзіна, на сустрэчу з чужачамі. І у жаночай гімназіі, не ведаю, чаму жаночай, чаму не дзявочай гімназіі, адзінай у Беларусі, стваральніца музея жаночай адукацыі Галіна Ніскевіч, калі прадстаўляла гасцей, кажа, у нас прысутнічае знакаміты паэт, перакладчык Лявон Баршчэўскі. І загадчыца, ці, як так сказаць, я дала яму ў школе, хапаецца за галаву, ай. Тады Галіна Іванаўна прадстаўляе наступнага госця, паказвае на Геннадия Мікалаевіча і кажа, у нас у гасцях народны паэт Беларусі Рыгор Барадулін. Спахопліваецца, што памылілася, папраўляецца, кажа, У нас у гасцях народны паэт Беларусі Генадзь Бураўкін. І паверце, як у той аўдыторыі, так і ў гэтай, я думаю, што ніхто не сумняваецца, што Генадзь Мікалаевіч Бураўкін – гэта, па праўдзе, хоць і не меў фармальна гэтага звання, народны паэт Беларусі. Бо як гімн нацыянальны штовечар гучыць ягоная несмяротная калыханка, і гэта бясспрэчны доказ таго, што гэта па праўдзе народны паэт Беларусі. Дзякую. Полаччына. Не шукайце красы за морамі, узбярэжжу з крыштальнымі зорамі. Прыязджайце да нас на Полаччыну, пахадзіце яе прасторамі. Тут азёры, як неба сіняе, у чаротах чароды гусіныя, а на дне млечным шляхам свецяцца трапяткія гурты язіныя. Навальніцы грымяць над кручамі, з гор бягуць ручаі грымучыя, тут ля крысы сасонкі звонкія, над дзвіною бары пявучыя, тут вясёлкай сонца акружана, усміхаецца з кожнай лужыны, тут на кожнага закаханага салаўёў па 4 тузіны, тут дзяўчаты ўсе чарнабровыя, на палях ільны двухметровая, тут пад кожным курганым каменем ці быліна, ці казка чароўная. Дык навошта шукаць за морамі узбярэжжу з крыштальнымі зорамі? Прыязджайце да нас на Полаччыну, пахадзіце яе прасторы. Полаччына. Нездарма пра Полаччыну, бо Генадзь Мікалаевіч з так званых віцебскіх мальцаў, як і Рыгор Карадулін, гэтак як і Васіль Быкаў, Сяргей Законнікаў, Уладзімір Арлоў, Наум Гальперовіч, Левон Баршчэўскі, вельмі шмат яшчэ вельмі і вельмі спраўных віцебскіх мальцаў. Уладзімір Арлоў адзін з іх, той, хто усім сваім жыццём запрашае прыязджаць на Полаччыну, любіць Полаччыну, бо гэта нашая прарадзіма, адтуль мы пайшлі так, што ў нас заўважыў увесь свет. Уладзімір Арлоў, калі ласка. Добрый вечер. Яшчэ вельмі свежая рана, яшчэ не верыцца, яшчэ часам хочацца патэлефанаваць Генадзю Мікалаевічу, і нумары ягоныя не толькі у пісьменніцкім даведніку, не толькі ў нататніку, але і у памяці сотавага тэлефону, і рука не падымаецца выдаліць адтуль гэты нумар. І яшчэ ў некаторых інтэрнэт-даведніках, якія паведамляюць пра Генадзя Бураўкіна, толькі першая дата нараджэння. Але гэтае жорсткае слова «быў» прыходзіць на памяць балюча, але вслед за ім прыходзяць і словы Уладзіміра Караткевіча, сказаныя не толькі пра самога сябе, але і пра ягоных калег, сяброў, адораных Богам. Быў, ёсць, будзе. Гэта сказана і пра Генадзя Бураўкіна. Вы ведаеце, пісьменніцтва – гэта вельмі самотны занятак. І калі побач ёсць чалавек, які ў цябе верыць, Гэта ўжо вельмі і вельмі шмат. І перад гэтым чалавекам не трэба казаць прамовы, але яму можна прысвячаць вершы. Я нічога гэтага не ведаў яшчэ, калі быў семікласнікам той самай першай полацкай школы, якую скончыў і Геннадзь Мікалаевіч. Нічога гэта я не ведаў, але мне ў рукі трапіла кніжка, у якой я знайшоў верш юнацтва Хіні Арэлі, прысвечаны Юлі. Верш, як я потым высветліў, напісаны быў Геннадзем Мікалаевічам, калі яму было 26 гадоў. Я думаю, шмат хто з прысутных памятае радкі гэтыя вершы. Яны прыглушана рыпелі сярод старых каслатых ліп, мы тыя сінія арэлі зламаць нікому не далі б. І я зачараваўся гэтымі радкамі, мне здавалася, што яны напісаны якраз пра тыя самыя арэлі, якія яшчэ тады былі да школы у нас у садзе. Полацкая душа, яна больш, чым душа іншых беларусаў, схільная да веры ў дзівосы. Геннадзь Мікалаевіч не толькі верыў у дзівосы, ён сам іх ствараў і сваім словам залатой пробы, і сваімі ўчынкамі, якія назаўсёды застануцца ў нашай найноўшай гісторыі. Хіба не дзіва тое, што яму удалося стварыць нацыянальнае, не па назве, а па духу, беларускае тэлебачанне. Я памятаю, якім шчасцем былі беларускамоўныя рэпартажы пра гульні менскага «Дынама» ў 82 годзе, у тым залатым для менскага «Дынама» сезоне. І я думаю, што тады для падрыхтоўкі нашага адраджэння і само менскае «Дынама», і гэтыя рэпартажы спартыўныя, не толькі футбольныя, зрабілі вельмі шмат. І мне бачыцца боскай волей тое, што менавіта Геннадзь Бураўкін быў прадстаўніком Беларусі пры ААН у тыя часы, калі на палітычнай карце свету з'явілася Рэспубліка Беларусь. І як згадваў Геннадзь Мікалаевіч, калі ён прыехаў у это прадстаўніцтва, там не было нават друкавальнай машынкі з беларускім шрыфтам. Усё трэба было пачынаць з нуля. І вось гэтую веру ў дзівосы і здольнасць таленавіта шчодра дзяліцца гэтай верай спадар Геннадзь захаваў на ўсё жыццё. Мне даводзілася чуць, што калі выступаў, калі штосьці апавядаў Владзімир Караткевіч, то яго слухалі моўчкі, затаіўшы дыханне, не толькі людзі, але і каты збіраліся з наваколля, сядалі і слухалі. Это мне расказвала жонка Лявона Луцкевіча. Мне не даводзілася з Геннадзем Мікалаевічам выступаць у прысутнасці катоў, але мы не раз ім выступалі перад полацкімі школьнікамі, і я хочу сказаць, што не заўсёды яго слухалі зачаравана. І вось адзін прыклад я згадаю. Мы выступаем у Полацку, і Геннадзь Мікалаевіч натхнёна так кажа: вы, кажа, хлопцы, дзяўчаты, часцей хадзіце па нашай святой полацкай зямлі босенькія, таму што гэта жыццедайная земля, можа быць, народзіць вас, можа быць, ператворыць у новых Ефрахіню, Скарыну, Сімеона. Ну і вот слухалі яны яго, а потым скончылася сустрэча. Мы з Геннадзем Мікалаевічам выходзім на школьны ганак і бачым, стаіць там десяткі два. Это хлопчыкаў і дзяўчатак, І ўсе яны разутыя, все басанож, і шматзначна так на нас паглядзелі і па сцежцы пайшлі у бок Дзвіны. Дзякуй Богу, што это не сумёты былі, не студзеня. Было бабіна лета, вось прыкладна такая пара. І зноў ува мне зараз гучаць радкі майго улюбёнага верша. І як бы мы не пастарэлі, няхай і летам, і зімой юнацтва сінія арэлі ляцяць між небам і зямлёй. Аўтар гэтых радкоў на небе размаўляе з зорамі, анёлы яму даюць ягоную калыханку. Спадарыня Юлія, якой прысвечаныя гэтыя радкі, мы з вамі тут яшчэ, але арэлі выдатнай паэзіі Геннадзя Бураўкіна будуць гойдацца паміж беларускім небам і беларускай зямлёй. Я веру ў гэта. І тады, калі мы таксама ўсе ўжо будзем на нябёсах, спадзяюся, што гэта яшчэ будзе не хутка. І гэтыя арэлі цудоўнай залатой пробы паэзіі бураўкінскай будуць паміж нашымі небам і зямлёй, пакуль будзе Беларусь. Вам, Геннадий Николаевич. Песні на вершы Геннадзя Бураўкіна — это вялікая змястоўная тэма. Песні выхавалі не адно пакаленне, асабліва нашых дзетак, іхніх маладых мам, і не толькі дзетак. Я ведаю, што гэтая старонка творчасці нашага паэта, яна проста любімая і добра вядомая аматарамі як беларускай песні, так і беларускай паэзіі. У нас ёсць паэты-песеннікі, паэты-класікі у гэтым жанры. Адам Русак, залатое імя проста. З ліку такіх яркіх імён, конечно ж, і Геннадзь Бураўкін. І я асабіста яму удзячны за тое, што ён і мне, і маім калегам заўсёды даваў магчымасць, заўсёды даваў вялікую тэлевізійную сцэну выступіць, прачытаць верш, даваў артыстам, каб яны выканалі песню на твой верш. І аўдыторыя наша была вялікая, і это была тая беларуская аўдыторыя, якая выхоўвала, якая мела сэнс нацыянальнага выхавання. Я думаю, зараз мы пачуем новую песню. Так, сапраўды, мы зараз пачуем песню Геннадзя Мікалаевіча Бураўкіна «Асцярожна, лістапад», і выканае яе для нас Пётр Клюеў. Калі ласка. Вітаю вас. Маленькая выступа, некалькі слоў. Хацеў падзяліцца для мяне, ведаеце, гэта велізарная адказнасць. Я ўдзячны маім сябрам, якія прысутны ў зале, якія мяне пазнаёмілі з Геннадзем Мікалаевічам, вашай сям'і, Богу, за тое, што я атрымаў гэтую фантастычную, для мяне гэта слова іншае знайсці не магу, магчымасць з Геннадзем Мікалаевічам паспець пазнаёміцца і нават атрымаць ад яго тэксты. Я ўдзячны Богу безмежна, і таму дзякую вам, Геннадзь Мікалаевіч, яшчэ раз. Для вас. Thank you. Літоўка беларуская, залатая, осторожно, листопад. Осторожно, листопад. Осторожно, осторожно, листопад. Осторожно, листопад. Осторожно, осторожно, листопад. Дзякую. Дзякую вам, дзякую, Генадзь Мікалаевіч. Сапраўды, ведаеце, я упэўнены, вось пакуль я, вось бачу мою маленькую дачку, якая танчыць пад «Гэта я з табой вечарую», ведаю, што ваша слова будзе жыць. Дзякую вам са спадчыну. Дзякую вам. Дзякую. Дзякую за выступленне, цудоўнае слова. І дзякуй Богу, што яны ёсць і ніколі не знікнуць, ніколі не загінуць класічныя традыцыі ў нашым беларускім мастацтве. Прыхільнікам такіх традыцый заўсёды быў паэт Генадзь Бураўкін. Але класічныя традыцыі — это таксама уменне жыць, уменне сябраваць. Это вялікае мастацтва уметь сябраваць. Бураўкін умеў сябраваць, ёсць шмат сяброў. І ў ліку першых сяброў наш вядомы паэт Сяргей Законнікаў. Калі ласка, Сяргей. Дарагія сябры, з паэтамі заўсёды найлепш знаёміцца па іх паэзіі. Я добра помню тыя дні, калі ўпершыню школьнікам яшчэ пазнаёміўся з паэзіяй Генадзя Бураўкіна. А потым у пакойчыку в інтэрнаце, толькі не ў тым інтэрнаце на Нямізе, а ў інтэрнаце на Паркавай, таксама, як гаварыў тут Васіль Труёнак, таксама мы былі, далучаліся там да паэзіі Бураўкіна, чытаючы, лежачы ў ложках, рыхтуючыся да сесіі, але надакучвала это вся наука, і мы тады адкрывалі гэтыя зборнічкі Генадзя Бураўкіна, Анатолія Арцінскага, Рыгора Барадуліна і чыталі паэзію. Мне пашчасціла в этом жыцці. У кагорце выдатных, выдатнейшых пісьменнікаў Беларусі, з якімі мне давялося быць побач, я быў самым малодшым. І поэтому, як малодшаму, конечно ж, мне дасталася болей і ласкі, і пяшчоты, тое, што мне дарылі гэтыя людзі. Василий Владимирович, Григорий Иванович, Геннадий Николаевич. Вот тут Юлия Яковлевна сидит. Я такую маленечкую такую детальку скажу. У этой гостиной господыни, каля кухни, это еще на другой квартире, был маленький таки покойчик. И она его добро обсталевала, там был драўляны стол, драўляныя креслы і лавы, так як у сялянскай хаце. І вось гэта кафе па дасціпна, як кажуць, прапанове Геннадзя Николаевича, его назвали «Сивые кони». Справа в тым, што все мы былі сівыя, якія там збіраліся. Нил Гилевич, Матуковский, Геннадий Николаевич, Василий Владимирович и так далее. И не на жаль, а я нават радуюся, што і у 29 где-то гадоў я быў уже сівы. І поэтому рады таму, што я быў у гэтай кагорце. З Геннадзем Мікалаевічам прагаворана шмат, і я вельмі шчаслівы, што прагаворана, таму што з ім гаварыць было вельмі цікава і карысна. Мы гаварылі з ім многа дзе. У лясах, у самалётах, у цягніках. Разам з ім я быў у многіх краінах. Я вучыўся у яго адной такой рысе выдатнай. Я пра гэта гаварыў, калі развітваўся, стаяў каля труны. Гэта неабыякавасць. Ён, кім бы ён ні працаваў, што б он ні рабіў, ён быў неабыякавы. Я гэта бачыў, калі працаваў, мне давялося працаваць у ЦК, в аддзеле культуры. І я бачыў, як Геннадзь змагаўся за беларускую мову, за наше тэлебачанне. Я бачыў канкрэтна, не проста так, як сёння могуць расказваць пра гэта, а я бачыў у канкрэтных сітуацыях. Я бачыў, як ён пасля гэтага выходзіў з тых кабінетаў, якое яго было аблічча, як яго калацілася душа ўся. А іншы раз ён выходзіў вельмі задаволены, таму што удавалася зрабіць тое, што раней ніхто да яго не зрабіў. Я адзінае шкадую. Я вельмі дзякую яму і прашу прабачэння ад усіх ад нас, калі мы нечым яго пакрыўдзілі, але я вельмі яму дзякую за тое, што ён усіх нас падбадзёрваў, падтрымліваў. Адзінае толькі, вот зараз я это скажу, хоць можа не хацелася гаварыць, але скажу, в апошнюю гаворку з ім, незадоўга да смерці, мы з ім успаміналі многа што, што было ў нас разам, і тую павуцінку уверсе, і тыя нейкія гарачыя дыскусіі, якія былі дзесьці, ці то на Украіне, ці то ў Літве, ці ў Польшчы. І яшчэ ён вельмі шкадаваў, што не дачакаўся да той сапраўднай дзяржавы, да таго сапраўднага стаўлення народа да мовы, да ўсяго, што называецца беларускім. Ён шкадаваў, што ён не дачакаўся. И вот эта фраза, что, знаешь, Сережа, видать, и тебе не будет спокою. Видать, и ты не доживешь до того, как отвести со спокойной душой, как ведать, что наши дети, наши внуки, правнуки будут жить у сапраўднай краіне. Я згоден з ім. Не будзе нам спакою, пакуль мы не станем нармальнымі людзьмі. Ну а цяпер простенькія нейкія радкі пра маіх сяброў. Сябры мае ўзнікалі нечакана, дарункам неба, што ўзнімалі дух у свеце цемрашальства і падману. Яны былі як ратавальны круг, але жыццё тутэйшых недарэкаў. На лад разумны паспрабуй наладзь, па цемечку народа в новым веку смяротны удар Васіль, Рыгор, Геннадзь. І ўсё ж была вялікая вандроўка, і радасць, і пакуты дзень за днём, хоць будучыня ў твар дыхнула зноўку нянавісцю нязгоднай і агнём. Здаецца, пад нагамі цверць зямная, і зоркі вабяць позірку гары, але душу маркота не мінае, няма мне з кім цяпер пагаварыць. Вышэйшай волі не заявіш годзе, не сіраці гаротную зямлю. Сябры мае ў далёкі край сыходзяць, а я іх так няскончана люблю. Шаноўнае спадарства, бязмежна любячы жыццё і ўсіх нас, Генадзь Мікалаевіч заўсёды выказваў бязмежную любоў да сваёй матулі. Зараз песню пра маму на вершы Генадзя Мікалаевіча заспяваюць маці і сын Таццяна і Алесь Матафонавы. Добры вечар, шаноўнае спадарства. Я вельмі ўдзячны свайму лёсу, я наогул бязунчык, як кажуць, па жыцці. Так здарылася, што з Генадзем Мікалаевічам мы вельмі даўно пазнаёміліся. Я быў зусім яшчэ пацаном пасля войску і прыходзіў да фатографа калегі Валянціна Ждановіча ў «Маладосць», а Генадзь Мікалаевіч там быў рэдактарам тады. І вось там, у лабараторыі Валянціна, і пазнаёміліся мы. Я пачатковец фатограф. Ну што ён там запомніць мяне? Не, запомніў, мы віталіся ўсё жыццё, сустракаліся. Дзякуй Богу, у розных сітуацыях былі разам. Я некалькі радкоў прысвяціў яму свой час. І вось калі ў мяне была прэзентацыя маёй кніжкі «Ліхтарыкі», і я прадстаўляў такім чынам Генадзя Мікалаевіча. Калі з БТ сашоў Генадзь, народ у тэлевізор глядзь, ты не видно, аж до видна, там без Бураўкіна кіна. Вось. І ён таксама любіў жарты, любіў гумар і сам быў вельмі востры на слова. Але і за гэтай вастратой, за гэтым гумарам хавалася мудрасць ягоная. Я пра адно шкадую, што вось такі чалавек не стаў нашым першым прэзідэнтам. Вось ён быў сапраўдным першым прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь. І пры ім Беларусь стала бы беларускай, стала тады тэлебачанне пры ім беларускім. Ну і напрыканцы я пацешу сваю самалюбіе, я прачытаю верш, які ніхто не ведае. Верш, напісаны Генадзіем Бураўкіным, ён нідзе не друкаваўся. Мы проста ехалі з ім на лецішча у Крыжу. І вось ён, пра нешта мы размаўлялі, а потым ён кажа: «Слухай, вось верш напісаўся». Я кажу: «Ну, калі ласка, Генадзій Мікалаевіч». І ён прачытаў: «Едем с Жопком у Крыжовку». Кропка. Я вельмі ўдзячны і лёсу, і Генадзію Мікалаевічу, і матулі, якая яго нарадзіла, за тое, што я жыў з ім у адным часе. Усім вам. Генадзій Бураўкін умеў весці гутарку, умеў весці дыялог. І калі уважліва прачытаць, скажем, вось кнігу «Лісты да запатрабавання», то там асобна такая тэма, ягоныя духоўныя гаворкі з вялікімі беларусамі, з нашым вялікім нацыянальным паэтам Алесем Гаруном, Францішкам Багушэвічам, якому прысвечана цудоўная паэма «Узнесенне». І такая ж гутарка з Якубам Коласам у паэме «Развітанне». Я думаю, что вот эту тему уметь говорить и уметь в сторонках народной воли была надрукавана змястоўная и такая широкая гаворка Виктора Касько с Геннадием Бураўкіным. Я ее с задавальненнем читал, я думаю, не только я. Там было и про жыццё, и про литературу, там было про все. Цікавае пытанне у Виктора Касько. Ёсць Виктор Панасович? Виктор Панасович. Калі ласка. Я думаю, что сегодняшняя наша зала, это присутные тут есть люди, это сведчыць про тое, як памяць аб Геннадию Николаевичу пашыраецца і набывае вышыню нават з тым, як яго праводзілі. Таму што ёсць всё это нешта сакральнае, ёсць некая найвялікшая, вышэйшая справядлівасць. Вот кожны раз, калі ўжо нешта адышло, пачынаеш азірацца і думаць, і, як это не дзіўна, не толькі пра чалавека, а прыстасоўваць сябе да гэтага чалавека. Апошнім разам, зусім недавно, перад ад'ездам сюды, я чытаў «Ложится мгла на старые ступени». Это Блоковская, Александр Чудаков, философ, филолог, письменник, публицист, энциклопедист одним чином. И просто хороший человек. И вот я там наткнулся и споткнулся. Все читали, и я прочитаю. Не в перекладе, потому что я не стал перекладывать нечто хорошее, доброе, и оно читается и на своей, и на чужой мове, на кожной мове эта добрыня отчевается. Так вот, он пишет, в каждой культуре есть явления, которые не ниже, не выше какого-то уровня, потому что они вне уровней, в другой плоскости, они культурная кровь народа. Вот это слово можно абсолютно, цалком отнести до Геннадия Николаевича. На этом можно было бы не закончить, потому что, больше пригожа, больше глубоко я и не могу сказать, как не так давно я слухал по телебачению претендента на мессию, человека, який культивирує у себе Бальзака, Нават набраў і вагі пад яго. Это Быков. Дмитрий Быков. Наша думка, мы еще говорили про Пастернака с Геннадием, говорили про ЖД, его великие романы, не сыходилось. И вот он сказал, что паратунак человечества у тым, каб пайсці в себе у замкнутости своей натуры, своей практики, что? Ну, это абсолютно придатно, у якім роде относится. Але это ни в якім роде не относится до Геннадия Николаевича, потому что ён ніколі не быў замкнуты на себе. Я не ведаў такого человека, які ахопліваў такое вялікае кола людей. У яго была выдатная памяць на сяброў і сяброўства. Варта было яму аднойчы ўбачыць, і всё, ты ўжо быў уключаны, ён пачынаў цябе весці. І наша сённяшняя беда, асабліва беда, ну, она повсюду, там и в политике, и во всем, она заключается у тым, что мы губляем себе, губляем вот это сяброўства и кроў народа. Мы начинаем замыкаться, уваходить у себе. А тое, без чаго немагчыма уявіць сёння Геннадия Николаевича. И я говорю уже, мы адчуваем, вот адчуваем сёння, это люди, что пришли сегодня все вы, мы адчуваем, як нам не хапае, и с каждым днем это все больше и больше, нам не хапае фигуры, постати такого масштабу, яка была, якой был сам Геннадий Николаевич. Ну и наприконцы тут уже говорил про босость Владимира Орлова, у меня просто уже при я слухал, мне пригадалось. Это подчас, по-моему, той оговорки о народной воле, мы это узгадывали, але я просто попросил узгадать Геннадия Николаевича, тому, что он мне рассказывал. И он рассказывал початок 50-х годов. Тогда ладили увесь час спаборніцтвы. Мы бегали ГТО, БГТО, ДОСАПы, кидали молоты, спаборнічалі, нешта ў футбол там играли, ладили спаборніцтвы з інститутами, з іншымі людзьмі. І Геннадий Николаевич, як не дзіўна, у той час бегал на долгие дистанции. И он говорит, вышел он на эту дистанцию, вясковы еще, хоть студент, вясковы хлопец, бежит, не отрывается. Ноги это тягнут, чаравікі там, ці боты, ці что. И тады ён скинул их и побег босонож, побег босы. А у той час, 50-е годы, это еще этих бутановых, пробутановых, каких там дорожек не было. Тогда дорожки посыпали шлаками, там, жужжали. Вот уявите, по этой дорожце, по жужжалю бежит Геннадий Николаевич. Спочатку так это ошарашено, шокировано это. Публика там на стадионе глядит, кто спочувает, кто здебуется. А потом побачила, як он бежит, дистанция долгая, и почала кричать: «Длинный, давай! Длинный, давай!» Вот мне у этом бачится не просто длинный давай, мне бачится у этом просто фигура нашего человека, фигура белоруса, поэта, які вот так басанож па жужалю, колючыя тыя ногі, бег по стадиону. И в связи с этим узгадывается еще, параўноўваецца, они были великими сябрамі, и фигуры, постаці амаль аднолькавыя. Тут нельга сказать, один больше, другой меньше. Василя Владимировича Быкова. Это рассказывала уже Ирина Михайловна. Поехали, научился водить машину Василий Владимирович, поехал куда-то туда под бегом, некая трасса, ехал, ехал, надокучило ему в этом тулуме, в гурме ехать, повернул, дорога хорошая, никто не обгоняет, никто не подпирает, только Ирина Михайловна говорит: «Слухай, Василий, а чего это так? Никто нас не догоняет, никто ничего, только встречные машины, все черные, черные, черные и черные, и рвутся, и рвутся, и чего они рвутся?» А он, оказывается, соскочил на эту урадовую трассу и в онлайне, как это называется в этих самых, однобоковый рух, и Быков супроть этого руху. Гонить и гонить машину. И только тогда, когда уже сказала Ирина Михайловна, отчу, что робить не тое. Вот яны увесь час рабілі з боку погляда чыноўнікаў і Геннадий Николаевич, и Василий Владимирович, и наогул наши выбітныя людзі не рабілі не тое, бо гэта і быў народ, тая кроў народу, культуры яго, якая сёння страчана. Нехта з пекла, а нехта з раю голас мне сябры падаюць. Вельмі рана сябры паміраюць, а вось ворагі доўга жывуць. Абмінаюць судовую лаву і шалеюць ад п'яных піроў і крадуць пасмяротную славу у маіх нешчаслівых сяброў. Смерць і праўда бяздушна сляпая, калі ўсіх іх раўняе цане, а сяброў маіх так не хапае і зямлі беларускай, і мне, я крыві не хачу, вы паверце, і граху не возьму на душу, не прашу я для ворагаў смерці, для сяброў даўгалецця прашу. Нехта. Это Змитер Войцюшкевич. Это не абы кто, это наш сапраўдны нацыянальны беларускі спявак. Павітайце яго яшчэ раз. А гэта Павел Аракелян. Так, прывітайце яго таксама. Добрый вечер, шановное господарство. Я ведаю, что горячо и выступленные, але мы спадзяемся, некими песнями нашего Геннадия Николаевича, так само премьерой, настрой вам, так трохи уздымем. Першая песня, яна ўжо стала добра вядомай, дзякуючы таленту Геннадия Николаевича. Песня называется «Дочекайся, матуля». Мы хотели пачаць, может быть, с такой больше оптимистичной песни, но эта песня не такая уже сумная. Яна вось, некая такая есть своя есть прыгажосць, теплыня. Вось я вельмі рада, што побач со мной Павел Аракелян. Калі шчасце дурыць, ці заціпіць, зноў журбе. Я заўсёды, матуля, вспамінаю цябе і нясу, як закляцце, перад Богам віну. Цябе, мая маці, я пакінуў адну. Ты мне родная самая, па душы, па крыві. Ты жыві, мая мама, доўга-доўга жыві. Ты мне родная самая, па душы, па крыві. Ты жыві, мая мама, доўга-доўга жыві. Сярод луну людскога і ў прыцішаным сне цісне сэрца трывога, як ты там без мяне? Пасля розстані горкай, перажыўшы зіму, на бацькоўскім падворку зноў цябе абніму. Ты мне родная самая, па душы, па крыві. Ты жыві, мая мама, доўга-доўга жыві. Ты мне родная самая, па душы, па крыві. Ты жыві, мая мама, доўга-доўга жыві. Ніколі спакусы зло мяне не кране. Бог павінуўся, як ніколі раней. Ты мне родная самая, па душы, па крыві. Ты жыві, мая мама, доўга-доўга жыві. Ты мне родная самая, па душы, па крыві. Ты жыві, мая мама, доўга-доўга жыві. Ты жыві, мая мама, доўга-доўга жыві. Ты жыві, мая мама, доўга-доўга жыві. Ну, зараз я хацеў аптымістычную песню заспяваць, якая называецца «Суседка». Кожны сапраўдны беларус марыць пра суседку. Гэта такі жарт і правакацыя. Гэта песня гімн аграгарадкам і вёсачкам, дзе ўсе людзі вітаюцца, ведаюць адзін аднаго, ведаюць, хто паступіў на платна, хто да каго праз плот скача ўначы і вяртаецца. Ну, гэта вот гісторыя магла... Толькі я ў Мінску яна не магла адбыцца, таму што людзі ў Мінску не вітаюцца, а у Васілевічах, у Петревічах, нават у Страшыцкім гарадку ўсе адзін аднаго ведаюць. Калі раніца вёдрамі ляскала і да рэчкі спяшалася босая, я цябе цалавала. газеты, браў удзел у мясцовай там апазіцыйнай нейкай структуры. Ён забыўся пра працу, забыўся пра ўсё, ён толькі пра суседку марыць. Яму нічога не патрэбна, ён вырашыў пайсці прызнавацца. Што як ноч в акно пагрукаю, недасяжная і спакусная. Я тебе целовал думками, а хочу целовать. Это вы тут ведаеце, вуснамі. Одна жанчына в Аршанскім раёне з апошняга шэрагу крыкнула губамі. Я кажу, родненькая, в беларускай мове няма такого слова. Хаця б сказала губкамі. Дык вось, так і трэба было сказаць вуснамі. У яго гэтага суседа ўсё жыццё перад вачыма, вся оппозиция Беларусь сегодня, наша Нива, Белсат. Всё, навошта змагаўся, калі не можаш сказаць жанчыне, а хочу целовать вуснамі, что-нибудь сказать. Падабаешься мне, давай жить разом. Я тебя целовал ветками, я тебя целовал бронями, я тебя целовал росами, я тебя целовал красными. Я тебя целовал, лучше я только тебя не целовал. Тише. Я тебя целовал думками, а хочу целовать. Это вы зараз такие, да? А яна, чаму яна чакала? Столькі гадоў ён жыў у гэтым аграгарадку, чаму яна першая да яго не падышла? Яна стаіць на ганку, белай такой шалі, прекрасной. І усім выглядам паказвае, скажы, ты ж першы, у нас такая традыцыя, добрай сям'і, правільная. Жанчына першая ніколі ініцыятыву не праявіць. Сваты ці вось і мужчына, скажы ж ты мне. И этот боязливец, золотые руки, активист, говорит правду, что ли? А хочу целовать устами. Ну сказал, нет, так як мог. Нават у вочы не глядзеў, бо баіцца беларус глядзець у вочы жанчыны. Яна яго так прытуліла. Ва ўсім аграгарадку стала ціха-ціха. На трасе М1, М6, М4 на ўсіх платных беларускіх дарогах сталі фуры. З Менску, Гродно, са ўсіх абласных гарадоў павыходзілі людзі са шматпавярховікаў і паглядзелі, як у амерыканскіх фільмах, неба. А ў небе зорачкі закруціліся, закруціліся, закруціліся. І раз! У такое вялікае сэрца галівудскае. І там нешта было напісана. Какая розница, что там было написано? Им же было добро разом. Премьеру хотел и забылся, что я хотел заспевать. Так бывает песни, мелодию забываю. Паша, ты не помнишь? Ведаеце, вельмі важна, каб песні пісаліся. І я вырашыў вось на эту вечарыну, знайшоў стары аркуш, нацюканы менавіта Геннадзем Николаевичем, вось этой печатной машинкой. И я спадзяюся, зараз будзе прэм'ера, называецца песня «Свет мой адзіны», верш Геннадзя Кураўкіна. Забыл, хваляванне, нічога. думаць, давайце другую песню, зараз будзе прэм'ера, дакладна. З хвалявання забыўся мелодыю, увесь вечар спяваў. Прабачце, Генадзь Мікалаевіч, даруйце. Песня на верш Генадзя Мікалаевіча, яна восеньская, менавіта зараз пайшлі рыжыкі, і гэта песня на верш Генадзя Мікалаевіча Бураўкі называецца «Капае дождж». Капае, капае дождж, кроплі аб шкло разбіваюцца, восень сумуе ўсё ж, летнія мары збываюцца, зыркія шаты садоў перагукаюцца весела, поўні планоў, яблыня шчодра развесіла лета за рыжыкаў кош, з лесам ніяк не расплоціцца, капае дождж, ну і што ж, хай сабе восень клапоціцца, капае дождж, ну і што ж, хай сабе восень клапоціцца. Ветер гуляе ў тарпах, шатае поле, парадкуе, кропу даспела пах, носіць нясмела над градкамі, хоць паніжэй неба край, кінуты песнямі звонкімі, змоўклы рабінавы гай, свеціць чырвонымі гронкамі, лета за рыжыкаў кош, з лесам ніяк не расплоціцца, капае дождж, ну і што ж. Капае дождж, ну і што ж, хай сабе восень клапоціцца. Плана эвакуации. Внимание! Пожарная опасность. Просьба работников и посетителя покинуть помещение согласно плана эвакуации. Внимание! Пожарная опасность. Просьба работников и посетителя покинуть помещение согласно плана эвакуации. Внимание! Пожарная опасность. Просьба работников и посетителя покинуть помещение согласно плана эвакуации. Автоматика працуе невядомай. Песня. Давайце я прачытаю верш, таму што якраз я, можа быць, мелодыю не ўспомню, але абяцаю, што абавязкова песня будзе прэм'ера. «Свет мой адзіны, заўсёды мне вочы слязою замглёны, калі зажурыцца і глянуць услед, высокія клёны, шумлівыя кроны, і свет мой зялёны, зялёны мой свет. Зязюлямі кліча мой край незабыты, здаўна берагуць ад нягодаў і бед, густыя ракіты, гасцінец разбіты, і свет мой блакітны, блакітны мой свет. Па даўніх сцяжынах вядуць успаміны, і сэрца нясу я нібы ў запавет, старыя рабіны і клін жураўліны, і свет мой адзіны, адзіны мой свет. Дзякуй вялікі. Дзякуй, Генадзь Мікалаевіч. Павел Агілян. якому стала проста горача ад таго, што нам усім таксама горача. Мы, зрэшты, выкарысталі усе нашы магчымасці інтэлектуальныя, музычныя, паэтычныя, так што дзякую усім за ўвагу і да наступных сустрэч.